Казкі дзеда Васіля. Жыў на свеце дзед Васіль. За плячыма мех насіў. Дазналіся мышкі, што ў мяшэчку кніжкі. Разгрызлі завязкі, бачаць, адно ж казкі. Сталі клікаць дзяцей: «Гэй, сюды, усе хутчэй! Ёсць тут маляванкі, складанкі, чытанкі, байкі, самаграйкі, песні, калыханкі, жарты, перакруткі, гуслі, самагуткі, лічылкі, загадкі, ладачкі, ладкі. Прыходзьце, малышы, кожнаму пацешка ёсць». Дзед Васіль, а ты пішы і яшчэ нам прынось. Сарочыны блінцы. Клапатлівая сарока, гаспадыня Белабока, па прыпечку скакала, бліны расчыняла. А дачушка памагала, сынок цеста мясіў, другі сын ваду насіў, трэці ў печы паліў, а чацвёрты сядзеў, на агеньчык глядзеў, памагаць не хацеў. Бліны маці даставала, усіх дзетак частавала. На, дачушка, блінец, ты ў мяне маладзец, і сынок маладзец, і яму даю блінец, і табе, сынок другі, мой памочнік дарагі. Самы смачны блінок возьме трэці мой сынок. Дзеці ўсе бліны паелі, шух-шух, паляцелі. Ну, а дзе ж, а дзе мой блін? Запытаў чацвёрты сын. Мама, дзе мой блінец? А табе няма. Канец.